Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Узгадаем радасную падзею. Не так даўно у горадзе Ляхавічы, што ў Брэсцкай вобласці Беларусі, аднавіў сваю дзейнасць і нанова быў асвечаны касцёл святога Юзафа. Пра гісторыю касцёла, пра каталіцкія традыцыі ў Ляхавічах, пра цуды, якія адбываліся і адбываюцца ў Ляхавічах, паразмаўляем з кандыдатам гістарычных навук Паўлам Булатым. Хвала Христу! Хвала навекі! Рады вітаць шаноўнае панства у эфіры. Дзякую ўсім, хто нас слухаюць, асабліва пра такую важную уласна для мяне, як нараджэнца горада Ляхавічы, тэму, прысвечаную мясцоваму касцёлу. Павел, вот акурат я і хацела запытаць, наколькі гэта тэма блізкая для вас асабіста? Гэта надта блізкая тэма, бо у гэтым горадзе я нарадзіўся, і моя кандыдацкая дысертацыя прысвечаная гэтаму гораду, крышку больш, крышку глобальней, не толькі гораду Ляхавічы, але цэламу ляхавіцкаму графству. Вось, але гісторыя адроджанага касцёла святога Юзафа, яна таксама мне вельмі блізкая, бо гэта гісторыя, гэта сапраўдны цуд. Вось я не толькі даследчык, але таксама і гід. Я вельмі люблю людзям паказваць Ляхавічы. Людзі туды самастойна мала хто ездзіць. Хто ў здаровым глуздзе паедзе ў нейкія Ляхавічы, гэта немаведама дзе, што там глядзець, гэта горад схаванай даўніны і прыгажосці. Але калі бывае нагода туды завітаць, і я абавязкова паказваю людзям гэты касцёл. І ведаеце, што я кажу на самым пачатку, вось перад тым, вось мы прыехалі, сталі каля касцёла, я пытаю людзей: а вы верыце ў цуды? Вось вы, шаноўныя слухачы, верыце ў цуды? А яны адбываліся. І адбываліся менавіта каля касцёла святога Юзафа ў Ляхавічах. Калі казаць пра Ляхавічы і пра гісторыю каталіцкай традыцыі, то калі вось гэта мясцовая гісторыя пачалася? Сапраўды, каб зразумець усе цуды, звязаныя з касцёлам святога Юзафа, нам трэба сягануць у глыбіні. Нам трэба вярнуцца не больш, не менш, але ажно ў 16 стагоддзе. Бо Ляхавічы – гэта горад моцнай каталіцкай лацінскай культуры, лацінскай традыцыі. Так сталася гістарычна. Што было да 16 стагоддзя, нам вядома мала, але ў 16 стагоддзі, калі не памыляюся, у 1535 годзе наш знакаміты канцлер Альбрэхт Гаштольд, першы чалавек Вялікага княства літоўскага, чалавек, які спрычыніўся да другога статута, чалавек, які быў самым першым, самым заможным, у яго была знакамітая нявестка Барбара Радзівіл. Яна больш знакамітая, чым Альбрэхт Гаштольд, але тым не менш, гэты род згас, таму яны не знакаміты, але гэты горад Ляхавічы належалі Гаштольдам. І Альбрэхт Гаштольд у 1535 годзе дае фундуш на першы ляхавіцкі касцёл. Менавіта з гэтага году пачынаецца гісторыя ляхавіцкага каталіцызму. А далей адбываецца зусім унікальная для каталіцкага касцёлу сітуацыя. Касцёл ёсць. Касцёл мае забеспячэнне, Альбрэхт Гаштольд чалавек быў не бедны, ён быў не жабрак, ён даў там некалькі вёсак на забеспячэнне, але потым, і касцёл знікае. Так сталася, гэта была эпоха рэфармацыі, аб тым, што ў Ляхавічах быў кальвінскі збор, дакладных звестак няма. Але ў 1602 годзе, 1535-1602, гэтыя 70 плюс амаль 70 год, што там адбывалася, мы дакладна не ведаем, але ў 1602 годзе у Ляхавічах новы уладар. І гэты уладар таксама зорка нашай гісторыі. Ян Караль Хаткевіч, знакаміты гетман, які разбіў туркаў, шведаў і шмат каго яшчэ. І вось, ён там будуе фартэцу знакамітую, і ў 1602 годзе ён дае разам са сваёй жонкай фундуш на новы касцёл. І ў гэты касцёл мяняе свой тытул. Альбрэхт Гаштольд пабудаваў
касцёл святого Войцеха, это яго нябесны апякун Альбрехт, Адальберт, святы Войцех, это ўсё адзін і той же персанаж, а Ян Караль Хаткевіч будуе цалкам новы касцёл. Што сталася з касцёлам Гаштольдаў? Таямніца і цуд, які трэба яшчэ разгадаць. Але Хаткевіч дае фундуш, і ён робіць ляхавіцкі парафіяльны касцёл адным з самых заможных касцёлаў ва ўсім вялікім княстве літоўскім. Ён дае на забеспячэнне новага касцёла 50 валокаў зямлі. Гэта неверагодна шмат. Палічыце, колькі это ў гектарах, і у вас воласы дыбам стануць. Вось гэта заданне для нашых слухачоў. Калі палічылі, пішыце ў каментарыях. Што называецца, кажуць сучасныя блогеры. 50 валокаў зямлі. 2 вёскі, 2 фальваркі, млыны, юрыдыку ў горадзе, дзесяціну з усяго маёнтку, і ляхавіцкі касцёл становіцца вельмі заможным. Цягам, колькі атрымліваецца, 17-18 стагоддзя, вось 2 стагоддзі, да, войны, пажары, касцёл руйнаваўся, перабудоўваўся, але ён захоўваў марку. Ён быў самым заможным. У ляхавіцкі касцёл з'язджалася ўся навакольная шляхта, каб брацца шлюбам, каб там хрысціць дзяцей, каб адпяваць нябожчыкаў, гэта бачна па метрычных кнігах. І гэта было прэстыжнае месца. Касцёл сабраў неверагодную спадчыну. Вось я чытаў акты візітацыі касцёла, там захоўваліся персідскія дываны. Што называецца, падыміце руку сучасныя касцёлы, у каго захоўваецца персідскі дыван. Сумняюся, што набярэцца хаця бы 3 ці 4 ці 5 касцёлаў, дзе ёсць персідскі дыван. А у Ляхавічах яны былі. Яны ляжалі на падлозе, людзі па іх хадзілі, ну, можа, не хадзілі, можа, на сцяне вісеў, тут ужо цяжка сказаць, але яны былі. У святароў была заможная вопратка. Пры касцёле дзейнічала школка, дзейнічаў шпіталь. Пры касцёле была бібліятэка. У касцёле захоўваўся статут, то есть гэта вельмі каштоўная кніга. І гэта ўсё, да, дзякуючы фундушу Хаткевіча, інвестыцыям мясцовай шляхты. І гэты касцёл рабіў, той першы касцёл Хаткевічаў рабіў вельмі вялікую справу. Ён быў месцам місіянерства, ён быў месцам распаўсюджання лацінскай культуры, да, там бруілася і мастацкая спадчына, шыкоўныя творы іканапісу. Ну, прынамсі, так яны апісваюцца ў дакументах. Там былі музычныя інструменты, там была капэла. То бок, уяўляеце, ось стаіць касцёл, да, ён перабудоўваўся, мяняўся, туды прыходзілі сяляне, месцічы. Што яны бачылі? Яны бачылі жывапіс. Яны чулі музыку. Яны чулі казанні выбітных святароў. Святары там былі не абы хто, не прахадзімцы нейкія там. А вот ты там самы апошні ў семінары адвучыўся, пашлем цябе ў Ляхавічы. Ні ў якім разе. Там служылі людзі, якія потым займалі пасады ў віленскім біскупстве. І гэта ўсё стварыла вельмі моцны асяродак каталіцызму. Да, так гістарычна склалася, што на пачатку 19 стагоддзя Ляхавічы сталі цалкам каталіцкім горадам. Ну і плюс ваколіцы. Ну, розныя гістарычныя працэсы, да, там была моцная і грэка-каталіцкая царква, але яна перасялілася ў суседнюю вёску, бо будынак спарахнеў. Вось гэта асобная гісторыя па-за межамі гэтага аповеду. Але самае, што для нас галоўнае, традыцыя каталіцкая там сфармавалася вельмі моцная. Амаль на 100% горад стаў каталіцкім. І людзі любілі свой касцёл, людзі шанавалі свой касцёл. І у канцы 18 стагоддзя это таксама вельмі важны чыннік, ляхавічамі і ляхавіцкім графствам завалодаў біскуп, віленскі біскуп Ігнацый Масальскі. Да, персанаж у гісторыі супярэчлівы, паўстанцы касцюшкоўцы его павесілі, ну, так склалася гістарычна. Але гэты чалавек, нягледзячы на сваю гістарычную супярэчлівасць, ён пабудаваў у Ляхавічах мураваны касцёл. Гэта быў прыгожы помнік позняга барока. Вось калі вы бачылі у Менску на плошчы Свабоды касцёл святога Язэпа, там, дзе цяпер архіў, вось у Ляхавіч быў прыкладна такі ж. Безвежавы касцёл позняга барока. Хутчэй за ўсё ў скляпеннях гэтага касцёла быў пахаваны Тадэвуш Рэйтан. Магчыма,
гэта сям'я для нас вельмі важная у нашым аповедзе, звязаная з касцёлам святога Юзефа. Там быў, магчыма, пахаваны. Але потым адбыліся драматычныя падзеі. Паўстанне 1863 года, актыўны ўдзел у паўстанні навакольнай шляхты, касцёл быў перасвечаны на праваслаўную царкву у цалкам каталіцкім горадзе. Гэта драма. Гэта не паддаецца яшчэ асэнсаванню, бо здавалася, 160-170 год прайшло, але, магчыма, трэба, каб 500 год прайшло, каб тыя падзеі асэнсаваць. Гэта драма. Яна адбылася, і горад стаўся без касцёла. Вось. А потым было 50 год, калі вернікі захоўвалі сваю каталіцкую ідэнтычнасць і чакалі зручнага часу. Вось. Это такая традыцыя сфармавалася. Ну, з вашага аповеда я налічыла 3 касцёлы, якія былі ў Ляхавічах. Касцёл, па сутнасці, быў адзін. Ён, 2. Бо месцазнаходжання касцёла, які пабудаваў Гаштольд, невядома. Не бяруся сцвярджаць, дзе яно было. Магчыма, ён быў у межах ляхавіцкага замку, але гэта недакладна. Тут трэба прачытаць акт фундацыі. Гэта лацінамоўны тэкст вельмі такім неразборлівым почыркам. Всяму свой час, што называецца. Вось. Потым Хаткевіч пабудаваў касцёл, яго перабудоўвалі 1, 2, 3 разы. Вось 3 разы яго перабудоўвалі. Але ён вось увесь час стаяў, касцёл, парафія, узвіжанне Святого Крыжа, яна стаяла на сваім месцы. Вось, зараз там, дарэчы, гарадская клумба. Да, бывае і такое. Вось, да, гэтыя 3 касцёлы, яны вось так былі. Тады падыходзім да касцёла святога Юзефа. Калі ён пачынае сваю гісторыю, мы казалі пра тое, што ён нанова быў асвечаны ў 2019 годзе, а калі ж адбылося першае асвячэнне? Касцёл святога Юзефа узнік як, што называецца, цуд, самы сапраўдны. Да, касцёл у Ляхавіч першы быў перасвечаны. Насельніцтва, нагадаю, было гораду цалкам каталіцкае. Я вось нават даследаваў гэта пытанне, ёсць нават публікацыя, хто цікавіцца, можа яе знайсці. Яна прысвечана таму, як горад захоўваў, як насельніцтва Ляхавіч захоўвала сваю каталіцкую ідэнтычнасць па матэрыялах праваслаўнага часопісу. Ёсць справаздачы, дзе праваслаўныя святары дасылалі вось лісты ў епархі, што мы перасвяцілі, тут праваслаўная царква. Яны не ходзяць к нам. Чаго гэта раптам не ходзяць? Яны моляцца па сваіх кантычках, дзяцей ахрышчваюць як папала. Вось гэта зноў жа вельмі цікавыя і вельмі такія сплеценыя падзеі мінуўшчыны. Зараз ёсць, канечне, даследчыкі, якія гэтым займаюцца. Гэта вельмі цікавыя даследаванні, яны суправаджаюцца вялікім корпусам дакументаў. І гэта вельмі цікава чытаць. Зусім недаўна для сябе, хоць даследчык ляхавіцкай гісторыі, але зусім недаўна прачытаў тую справу, звязаную якраз-такі з перасвячэннем касцёла. Гэта некалькі сотен аркушаў. Гэта вельмі грувасткі, бюрократычны працэс, як там усё адбывалася, як там насельніцтва рэагавала і ўсё астатняе. Але гэта вельмі цікава. Вось, для даследавання, для асэнсавання. Да, і вось, да, акт адбыўся. Касцёл перасвяцілі. Людзі таксама фармальна сталі іншага веравызнання. Але яны фармальна сталі. І 50 гадоў яны хаваліся. Уяўляеце, які гэта быў подвиг з боку ляхавіцкіх месцічаў. Бо так склалася гістарычна, што якраз-такі другая палова 19 стагоддзя для каталіцызму на беларускіх землях, яна была самая неспрыяльная ў гісторыі. Калі ты абвяшчаеш сябе каталіком, ты не можаш мець уласнасць. Ты не можаш займаць дзяржаўныя пасады. Да, так склалася. Тут уже нічога не зробіш, гэты факт трэба прыняць, гэта зноў жа умовы часу, але людзі сваю ідэнтычнасць захоўвалі. І вось як стала можна, а стала можна дзякуючы першай рускай рэвалюцыі 1905 года,
калі пасля гэтай рэвалюцыі на яе хвалях якраз такі каталіцызму ў расійскай імперыі было запалена зялёнае святло. Рэвалюцыя адбылася, былі прыняты вельмі цікавыя законы, і усе нашы лепшыя помнікі новай готыкі ўзніклі калі? На пачатку 20 стагоддзя. Калі стала можна будаваць касцёлы. Усе ўзяліся за справу, шляхта дастала свае гаманцы, выдаткавала грошы, ляхавічы не спалі ў шапку. Але тут ёсць нюансы. Расійская імперыя гэта у тым ліку і бюрократычная імперыя. Пабудаваць касцёл гэта не чыхнуць. Гэта справа суправаджалася, павінна была суправаджацца вялікай колькасцю дакументаў. І вось уже пачынаецца дэтэктыў, даследчы. Мне стало цікава. Як так пабудавалі ў ляхач касцёл? Павінны былі быць паперы. Я пайшоў глядзець вопісы. Дзякуй Богу, яны ўжо ёсць онлайн на опісы нашага гістарычнага архіву. Это вельмі вялікія опісы, там шмат тэксту, некалькі гадзінаў сядзеў, гартаў, шляпіўся, што там напісана. І вось бачу, дело о строительстве касцёла в Ляхавічах. А потым прыпіска «выбыла». Што значыць «выбыла»? Я, як чалавек недасведчаны ў 19 стагоддзе, я спецыяліст па ВКЛ, не разумею, што значыць «выбыла», куды яно дзелася. Можа ёсць, можа гэта так нехта напісаў. Іду в архіў, супрацоўнікі кажуць: а вы ведаеце, што вось усе гэтыя справы рыма-каталіцкай кансісторыі, яны прыехалі да нас з Петербурга у 70-е, 60-е гады, калі не памыляюся. А «выбыла» гэта значыць, што гэтыя справы на хвалях барацьбы з царквой, з рэлігіяй ў савецкі час, іх за непатрэбнасцю выкінулі на сметніцу. Там сотні спраў, дзе пазначана «выбыла». І справа будаўніцтва ляхавіцкага касцёла выбыла за непатрэбнасцю. Яна ў 1960-е трапіла некую ленінградскую сметніцу, можа, хто здаў макулатуру, скурыў, спаліў, ці яшчэ што зрабіў. Усё, дакументаў няма, канцы абрублены. Але працяг гэтай справы ўсё ж такі ёсць. Побач з ляхавічамі знаходзіцца вельмі цікавая вёсачка. Цяпер вёсачка, а ў тыя часы маёнтак, які называўся Грушаўка, дзе жылі слаўны род Рэйтанаў. Недарэмна я на пачатку згадываў пра гэты род, бо якраз такі з Рэйтанамі звязана паўстанне новага ляхавіцкага касцёла святога Юзефа. Дарэчы, святога Юзефа не выпадковы тытул. У тыя часы Грушаўкай і ваколіцамі, з Грушаўкай валодаў пан Язэп Юзеф Рэйтан. Ён нашчадак Тадеуша Рэйтана, не прамы. У Тадеуша Рэйтана ні дзяцей, ні жонкі не было. Гэта яго ў другой стрэчы нашчадак. І вось Юзеф Рэйтан – гэта выключны чалавек. Гэта чалавек-візіянер, чалавек-стратэг, чалавек вельмі вялікага стратэгічнага маштабнага мыслення. Такія людзі нараджаюцца раз на 100 год. І вось Юзеф Рэйтан вырашае пабудаваць новы касцёл. Будаўніцтва касцёла з яго боку гэта не самае галоўнае, што ён пабудаваў. Юзеф Рэйтан пабудаваў новую сядзібу ў Грушаўцы. Ён адбудаваў Ляхавічы. Вось калі прыехаць цяпер у Ляхавічы і пабачыць старыя пабудовы, гэта дзякуючы фінансам Юзефа Рэйтана. У 1880-е гады ў Ляхавіч здарыўся пажар. Горад весь згарэў. Трэба было адбудоўваць. Юзеф Рэйтан дае грошы, што, праўда, разбіраюць да канца ляхавіцкую фартэцыю. Вось цяперашнія сучасныя старыя ляхавічы – гэта цэгла з ляхавіцкай фартэцыі. Халяўны будматэрыял. Людзі ўзялі, сабралі, што там весці цэглу, аднекуль, колькі цэглы ляжыць, давайце збярэм, пабудуем горад, давайце. Узялі ды зрабілі. Ён пабудаваў пажарную станцыю, забяспечыў ёй яе дзейнасць і пабудаваў касцёл. Але тут зноў жа цікавая ўзнікае справа. Юзеф Рэйтан быў чалавекам вельмі шанаваным. І ў расійскай імперыі таксама. Ён быў знакамітым конезаводчыкам, ён меў свой уласны аўтамабіль. Пачатак 20-го стагоддзя, а яго аўтамабіль, на якім ён катаў Лізу Арашчанку. Зусім чалавек касмічны. У яго ў Грушаўцы была электрастанцыя, дынама-машына. Не ва ўсіх губернскіх павятовых гарадах была электрычнасць, а ў яго была.
Это быў чалавек вельмі тэхнічна падкаваны. Натуральна, яго ў мінскай губерні шанавалі. І вось Юзеф Рейтон бярэ дазвол на будаўніцтва капліцы. А будуе касцёл. Ой, так атрымалася. Узяў на капліцу, а пабудавалі прыўкрасны, неагатычны, шыкоўны новы касцёл. Ну, пераборшчылі з будматэрыяламі. Хацелі капліцу, атрымаўся касцёл. А што ты зробіш? Не разбураць жа. Так што вось і гэта якраз такі гэты радок у справе, якую выкінулі на сметніцу, там так напісана. Справа аб будаўніцтве капліцы у Ляхавічах. Хацелі капліцу, пабудавалі касцёл. Ну, гэта Рейтон. Што тут яшчэ дадаць? Якая далейшая гісторыя касцёла? Ці вядома, хто служыў, якія святары былі ў касцёле? Да, ну, касцёл пабудавалі. Адбылося яго урачыстае асвячэнне. І адразу ж гэты касцёл трапіў у крымінальныя хронікі. Да, капліца дакладней. Дарэчы, тое, што там была капліца, статус капліцы, я не магу это асэнсаваць. Гэта цяжка зробіць. Стаіць касцёл, але па дакументах гэта капліца. Нават ажно да 1940-х гадоў святар касцёла называўся капелан. То есть капелан служыць у капліцы, а это касцёл. Асвячэнне адбылося ўрачыстае. Прыехаў біскуп, сабралася ўся навакольная шляхта, жыхары Ляхавічаў і ваколіцаў чакалі касцёл, бо людзі былі пазбаўлены святыні. Ім трэба было, каб брацца шлюбам, каб хрысціць дзяцей, адпяваць нябожчыкаў, ездзіць альбо ў Мядзведзічы, альбо ў Дарава, там, ну не блізкі свет, там плюс-мінус 10 кілометраў да кожнага месца. Канешне, усе былі рады. Усе туды сабраліся, і была ўрачыстая сустрэча біскупа. І вось я чытаў гэту амаль крымінальную справу. Мясцовы жандар зацікавіўся. А што гэта вы тут такое ўрачыстае робіце? З чаго это вы пабудавалі прыгожую арку і павесілі нейкія незразумелыя стужачкі на гэтую арку? А што тут такое? Карацей, ён сказаў, усё прыбраць. Ніякіх урачыстасцяў. Ну, людзі ж стараліся, людзі намагаліся, прыгожа, трэба ж усё зрабіць. Не прыбралі. Усе атрымалі штрафы. Ксяндза арыштавалі, далі штраф, альбо там, да, у часы Расійскай імперыі была альтэрнатыва. Альбо ты плоціш штраф, альбо сядзіш у вязніцы. Ксёндз выбраў штраф, ну, можа, людзі скінуліся. Генрык Грабоўскі, здаецца, таксама атрымаў штраф, ну, шляхціц, яму было не варта ісці ў вязніцу. І мясцовы ксёндз Ваньковіч таксама, ну, ён быў, мусіць, бедны, ён пашоў у вязніцу, ён адседзеў там месяц ці два, адбыў гэтае пакаранне. Вось, Рейтона не чапалі, таму што ён ужо быў пры смерці. Ён хварэў на сухоты, і зноў жа, які гэта быў вялікі чалавек. Ён ведаў, што ён хварэе на сухоты, што ён адной нагой у магіле. Ён мог гэтыя грошы, якіх у яго было вось за дах, пабудаваць сабе там залаты ложак, ці там яшчэ што-небудзь. Але ён гэтыя грошы ахвяроўваў на дабрачыннасць. Ён аддаў іх на касцёл, на школку, на пансіянат. Ён забяспечваў ветэранаў руска-японскай вайны. А мог бы ўсё сабе забраць. Але гэта чалавек вялікага сэрца. Яго жонка працягнула справы. Да, касцёл асвяцілі. І першым яго пробашчам, да, той, который штраф заплаціў, быў чалавек вельмі цікавы. Леонард Кавецкі. Леонард Кавецкі – гэта ксёндз з той плеяды святароў, які навучаўся ў Санкт-Петербургскай духоўнай каталіцкай семінарыі. Мы ведаем добра, хто там вучыўся. А яшчэ трэба, дарэчы, цікавае пытанне, то па дарозе сюды я задумаўся, хто ж былі яго аднагрупнікі. Магчыма, былі вельмі знакамітыя беларускія святары. Да, тут трэба супаставіць гады яго высвячэння, навучання. Это якраз той час, калі фармавалася вось гэтая каталіцкая эліта, якая потым стала рухавікамі беларускага нацыянальнага адраджэння. То есть яны ўсе навучаліся разам. Пасля адразу семінарыі Леонард Кавецкі быў накіраваны ў касцёл у Дарава служыць. Там ён таксама патрапіў у непрыемную сітуацыю, ім паліцыя зацікавілася. Але Рейтон яго запрасіў, здаецца, быць
капеланам, ён пагадзіўся, і здарава ён пераехаў у Ляхавічы. І это ўсё было ў 1906-1907 годзе, ажно да 1930-х ён там служыў у статусе капелана. Гэта цікава. Касцёл, а ён як капелан. Ён мог быць вікарным пробашчам. Гэта вельмі складана, конечно, там такая іерархічная структура ў каталіцкай царкве тагачаснай. Але ён пагаджаецца. Бо гэта ўсё ж такі такі вялікі быў прыход. Ён там служыць, ён нават не пакінуў сваю парафію вельмі цяжкія часы. У 1915 годзе фронт падышоў 7-5-10 кіламетраў ад Ляхавіча. Першыя сусветныя, з неба бомбы валіліся. Касцёл выстаяў, касцёл не знік. Не быў зруйнаваны, гэта цуд, бо амаль большая частка Ляхавічаў была разбомблена немцамі і аўстрыйцамі, а касцёл захаваўся. І нават вось ёсць цікавы дакумент запрашэння ксяндза Кавецкага у войска, не служыць, не павестка ў армію, а запрашэнне ад палкавога кіраўніцтва прыйсці на нейкія ўрачыстасці. Ён быў там, ён быў са сваёй паствай, ён не пакінуў сваю паству ў цяжкія часы выпрабаванняў, калі смерць была побач, і гэта з яго боку быў вельмі і чалавечы, і духоўны, і маральны подвиг. Потым ужо рыжскі мір, падзел, Ляхавічы ў складзе заходняй Беларусі, польская дзяржава, і касцёл працягвае функцыянаваць. Можа, які там ремонт зрабілі, там дабудавалі, ён функцыянуе. Леонард Кавецкі апякуецца гэтай парафіяй 10 год. За гэты час польская дзяржава нават яго ўганаравала нейкім пачэсным ордэнам, і ён быў вельмі на добрым рахунку, як добры пастар. Але жыццё было досыць кароткае. У 30-е ён памёр. Колькі ён пражыў, прыкладна да 50 ён не дажыў. Вельмі кароткі век. Ён памёр, газеты пісалі некралог, нават некаторыя міжваенныя выданні змяшчалі яго партрэт і годы жыцця, і кароткую біяграфію. Гэта сведчыць пра яго статуснасць і ўзровень. Пасля Леонарда Кавецкага ўжо, в прынцыпе, часу было мала для дзейнасці касцёла. Там ужо служылі розныя святары, але што цікава, імёны гэтых святароў усе сустракаюцца ў кнізе аўтарства спачылага Леаніда Маракова, прысвечанай каталіцкім святарам, якія сталі ахвярамі рэпрэсій. Хтосьці загінуў у нацысцкім концлагеры, хтосьці быў рэпрэсаваны. І гэта таксама некая парадаксальная сітуацыя. Там літаральна 7-8 год, але святары там пабывалі, хтосьці год, хтосьці 2, такіх сталых не было, але святары не абы якія. Тыя, хто прыняў пакутніцкую смерць. Напэўна, гэта таксама не выпадкова. Таму такія міжваенныя справы. Да якога часу функцыянуе касцёл і у якіх абставінах адбылося закрыццё? Потым, першыя саветы, касцёл нібыта не чапалі, ён працягваў функцыянаваць. Потым другую сусветную вайну ён таксама ператрываў. А ў 50-е новая хваля барацьбы з Богам, барацьбы з царквой, з касцёламі. І дакладны год я не скажу. Я намагаўся знайсці па матэрыялах мясцовай газеты, такой звестак няма. Это прыкладна 50-е. Касцёл закрываюць. І з яго робяць ляхавіцкую паліклініку. Сам касцёл гэта гатычны будынак з вялікай вежай. Вежу зносяць. Яе бураць, і з самого касцёла робяць паліклініку. Спачатку гэта была бальніца, потым паліклініка. Я яшчэ памятаю, у 2000-е там нават яшчэ яна дзейнічала. Уяўляеце, заходзіце ў паліклініку, а там такая арка для алтара, дзе ты ведаеш, што стаяць святыя дары, цела і кроў Хрыста, алтар, а там рэгістратура.
гэта конечно гэта сюррэалістычна. Вось, але касцёл закрылі. І вось з закрыццём касцёла ёсць такая цікавая мясцовая легенда. Калі касцёл закрывалі, ніхто з мясцовых не наважыўся збіваць крыжы. Над касцёлам натуральна былі крыжы. Пагадзіўся нейкі падлетак з суседняй вёскі. Ён палез збіваць крыжы, але з вежы касцёла ён грукнуўся долу і амаль адразу загінуў. Гэта жывое сведчанне таго, што крыжы чапаць нельга. Нельга рабіць такія вандальныя акты, нельга гэта ўсё здзяйсняць, бо гэта справа, якую Гасподзь не дабраслаўляе. Вось, крыж усё ж такі гэта вялікая святыня. На крыжы Хрыстос прыняў смерць за ўсё чалавецтва і збавіў грахі ўсіх нас. Таму гэта сакральная рэч. Як там ужо не адбылося, бальніцу там зрабілі. Але яшчэ у Ляхавіч жыве чалавек, які, магчыма, жыве, дай Бог яму здароўя, калі ён жыве, яму 90+, ён быў хірургам у той бальніцы. І ён казаў, што мы, католікі, захоўвалі чысціню гэтага месца. Мы не дазвалялі там нашим пацыентам, там было хірургічнае аддзяленне, не дазвалялі спраўляць нужду, бо гэта касцёл. Яны ўсё гэта выносілі за сцены, каб не асквярніць сваю святыню. Бальніца там дзейнічала, потым пабудавалі новую бальніцу, новую паліклініку, касцёл зачынілі. І, здаецца, у 2011-2012 годзе я там пад'ехаў да гэтага былога касцёла, паліклінікі, бальніцы, і там была вялікая расцяжка. Прадаецца. Хто ж называецца, хочаш купіць сабе касцёл, звані па тэлефоне. Пытанне паўстала вельмі цікавае. А што будзе з гэтым будынкам? Ці хтосьці купіць, можа зробіць там краму якую, ці не знаю, гатэль, ці яшчэ што. Але гэта вось расцяжка вісела, прадаецца і нумар телефона. Але адбываецца цуд. Каталіцкая царква даведалася пра гэта, што ён нікому не трэба, і адбылося адраджэнне парафіі. Да, у Ляхавіч адрадзілася парафія. Вечнай памяці Казімір Свёнтак і свяча ў 90-е пабудавалі у Ляхавіч прыгожы чырвоны з чырвонай цэглы касцёл. Гэта вельмі прыгожы помнік такой эклектычнай архітэктуры, две вежы. Узнікла новая святыня у амаль цалкам каталіцкім горадзе. Зараз уже канфесійная сітуацыя крышку там змянілася, перасяленне з вёсак, это 20-е стагоддзе. Але касцёла не было пасля вайны, яго адбудавалі, зрабілі. Гэта вельмі прыгожая святыня, вельмі цікавы і архітэктурны помнік, і месца памяці. Там захоўваецца і памятная пліта па Тадэвушу Рэйтане і па Сергею Пясецкім, ён, дарэчы, Ляхавіч, але это ўжо зусім іншая гісторыя. Месца памяці яму тут ёсць. І была парафія. А навошта другая? Горад невялікі, дзесь 10 000. Неважна, нам трэба. Парафію сталі адраджаць. І адрадзілі. Касцёл, што праўда, не адбудавалі у тых гатычных формах, якіх ён быў. І неважна. Не будзем за занудамі і душніламі. Адбудавалі як ёсць. Тое, што ён адрадзіўся, гэта цуд. А ведаеце, у чым самы галоўны цуд? У Ляхавіч яшчэ жывуць тыя людзі, якія прымалі першую камунію у тым першым рэйтанаўскім касцёле. 1930-40-е. На іх вачах адбылося урачыстасць. Яны прыйшлі, яны уступілі ў сувязь з Богам, прынялі святыя дары, а потым касцёл зачынілі. Зрабілі бальніцу, паліклініку. Здавалася, гэта назаўжды. А потым мінуў час, і касцёл адрадзіўся. Гэта сапраўдны цуд. Як? Зачынілі. Яны ж навекі прыйшлі. Это ж, што тут зменіш? Вежу знеслі, ўсё, няма нічога. Але цуд адбыўся. У касцёле зноў загучала малітва і праслаўленне Бога. Касцёл, як той фенікс, паўстаў з попелу. Да, гэта была вельмі
складаная праца. Уяўляеце, там зрабілі перагародкі, усю готыку знішчылі, на фотаздымках можна пабачыць, які ён быў класічна гатычны касцёл, а там паліклініка. Ну, натуральна, што это ж быў двухпавярховы будынак, там былі палаты, хірургія, рэгістратура, ўсё астатняе. Але гэта ўсё вялікімі намаганнямі парафіян, святара, якога туды прыслалі. Вось, гэта яго ўласны подзвіг зрабіць з паліклінікі касцёл. Да, з'яўленне новага касцёла ў горадзе спачатку выклікала дысананс, ну, канкурэнцыя. Зразумела, две канкуруючыя арганізацыі. Адзін касцёл і другі касцёл. Неважна, што гэта ўсё касцёл, але гэта два розных касцёла. Неважна. Прайшоў час, усё згладзілася. І таму першаму касцёлу хапае парафіян і другому у святы яны перапоўненыя. Гэта вельмі радуе. Яго зрабілі прыгожым. Да, без гатычнай вежы. Ну, калі знойдзецца мецэнат, гатовы выдаткаваць некалькі мільёнаў даляраў, адбудуюць вежу, без праблем. Пакуль такога няма. Але ўсяму свой час. Самае галоўнае, што людзі пабачылі цуд адраджэння касцёла. Людзі вярнуліся туды. Гэта цяжка асэнсаваць. Вось тут паліклініка, тут ты хочаш аналізы здаваць, а тут опа, зноў вяртаецца малітва і прычасце з Хрыстом. Гэта ляхаўцкія цуды. Як цудам касцёл паўстаў, як Юзеф Рейтон, ён абдурыў імперыю. Ён узяў дазвол на капліцу, пабудаваў касцёл. Ну, так атрымалася. Так і зноў жа касцёл адрадзіўся. І гэта вельмі важна. Гэта вельмі цудоўна. Калі хто прагне цудаў, ацаленняў, шчыра запрашаю наведаць гэты касцёл. Ён беленькі, светленькі, ён удасканаліваецца. Час ідзе, калі ад самага асвячэння ён быў вельмі такі аскетычны, сціплы, то там ужо зараз і скульптуры з'яўляюцца, і аднаўляецца іканапіс, і наогул парафія жыве сваім цудоўным жыццём. Вось, таму туды наведаць варта. Адчуць гэты дух і памятаць, што вось, да, можна туды, вось мой любімы час прыходзіць у гэты касцёл не у нядзельны час, а вось увечары ў суботу ці ў пятніцу, калі туды прыходзяць мясцовыя дзядулькі і бабулькі. Пачуць гэтую сакавітую наваградскую мову, як я сыракомля назваў, такая беларуская прыпраўленая пальшчызна, я думаю, што па-польску гавораць, а насамрэч не, узносяць малітвы і пабачыць тых людзей, на вачах якіх адбыўся цуд. Вось гэта напаўненне. Ну, і, канешне ж, адраджэнне касцёла это заўжды, як і любога храма, гэта вельмі добрая справа. Это добрая весць. Спадар Павел, дзякуй вам вялікі за гісторыю пра цуды, якія адбываюцца вось тут, зусім блізка, недалёка. Таму, хто хоча адчуць гэту атмасферу цудаў, кіруемся ў Ляхавічы. Абавязкова. Да сустрэчы ў Ляхавічах. З Богам. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.